Нягледзячы ні на што, у яе атрымалася. Цікавыя факты пра адну з першых беларускіх кампазітарак Эльзу Зубковіч. Яна магла стаць доктаркай, як яе тата, але яшчэ маленькай паказала свой талент і напісала зборнік п'ес для фартэпіяна. Канешне, у шпіталі дзяўчыне ўсё адно давялося папрацаваць, бо пачалася першая сусветная, але лёс вярнуў яе да музыкі. Эльза пачала шмат выступаць, яе заўважылі, яна паехала вучыцца ў берлінскую кансерваторыю, але нечакана памёр бацька, маці засталася без сродкаў, і праз гэта Эльза вымушаная вярнуцца ў Беларусь. Рызыкуючы сабою, выконвае рамансы з урыўкамі вершаў варожых паэтаў, якія трапілі пад рэпрэсію 30-е. Падчас другой сусветнай Эльза працавала перакладчыцай, а ў 1944-м, баючыся пераследу, з'ехала ў Нямецчыну, а потым у ЗША, дзе змагла вярнуцца да любімай справы. Эльза стварыла музычную школу для маладых піяністаў, стала прафесаркай, выпусціла свой зборнік рамансаў «Край мой Васильковы» на вершы беларускіх паэтаў і паэтак. Нягледзячы на цяжкі лёс і вымушаную эміграцыю, Эльза Зубковіч засталася беларускай, якая моцна любіла, шанавала і папулярызавала сваю культуру.